50 фотоздымкаў, якія адлюстроўваюць маштаб перамену Беларусі за адносна невялікі гістарычны перыяд. Чорна-белыя, зробленыя ў 90-х, і каляровыя, сучасныя. Выстава арыентавана на наведвальнікаў розных узростаў. Для моладзі гэта магчымасць даведацца аб тым, што ім расказвалі бацькі. На тварах некаторых, праўда, і зараз бачна сумненне. Няўжо так было? Калі на вуліцах населеных пунктаў парадак, а ў крамах выбар на любы густ, гэта ўспрымаецца як належнае, цяжка паверыць, што некалі для набыцця самых неабходных прадуктаў харчавання паліцы літаральна бралі штурмам. Вот снимак мясакамбіната, адкрыцце магазіна, столька людзей, потому што талоны, есць было нечего, за деньги ничего не купіш. І всегда сравніваеш, а как сегодня, как сейчас. Сегодня можна пасмотрець, вспомніць, как было і как стало. В области, в стране, как мы стали жить. Увогуле для праекта «Суверэнная Беларусь. Эпоха дасягнення» ў беларускім тэлеграфным агенцтве адабралі 200 фотаздымкаў, але ў перасоўным варыянце іх 50. Прамысловасці, сельская гаспадарка, транспартная інфраструктура і навука, медыцына і ўзброеныя сілы. Здымкі адлюстроўваюць не толькі ўсе сферы жыцця, але і дасягненні, якія адбыліся ў іх за два апошнія дзесяцігоддзі. Абстаноўчых зрухах, дарэчы, можна меркаваць і па тварах людзей, якія трапілі ў аб'ектыў. Фотакарэспандэнт Белта Сергей Халадзілін параўноўвае. Сёння яны з усім іншыя. Людзі былі мешка злобленыя. Ну так, немножко, скажем, потому что жилось плохо и тяжеловато. Теперь гораздо проще. У народа добрый взгляд, добрые глаза, у людей доброе отношение к работе и к окружающим. Олег Сентюров, Максим Савин, Дмитрий Радянко, телерадиокомпания «Гомель».